Мікалай Статкевіч сядзіць з 31 траўня, калі нас перахапілі і, па сутнасці, яго выкралі з машыны, калі мы ехалі на пікет на Камароўцы. Пікет, які быў заяўлены ім напярэдадні у сувязі з тым, што з затрыманнямі 29 числа Сергея Ціхановскага і яго каманды ў Гародні. Не шукайце сабе апраўдання. Змагацца за свабоду трэба тут і зараз. Свабода не бывае без рызыкі. Это 4-я крымінальная справа Мікалая. Агулам я ўжо некалькі разоў спрабавала падлічыць. Это атрымліваецца каля альбо больш за 8 год. Безумоўна, гэта вельмі важная падтрымка. Гэта вельмі важнае сведчанне аб тым, што Еўропа разумее, што адбываецца ў нашай краіне, што Еўропа падтрымлівае нас і што ніхто не забыты, у тым ліку і ўнёсак кожнага не забыты. Для мяне это удзячнасць, і это рэальная удзячнасць і за тое, што сапраўды Мікалай, знаходзячыся за кратамі, мае такую моцную падтрымку. Дарэчы, унікальная сітуацыя. У адной турме ў Жодзіна адначасова знаходзяцца 3 лаўрэата сёлетняй сахараўскай прэміі. Так што там ужо можна мемарыяльную дошку вешаць. Тут сядзяць 3 лаўрэатаў сахараўскай прэміі 2020 года. Дарагія сябры, я разглядаю гэтую высокую ўзнагароду як жэст салідарнасці аб'яднанай Еўропы з барацьбой беларускага народа за свабоду. Наша барацьба, нашы пакуты і ахвяры не толькі за свабоду сваёй краіны. Бо свабода ў свеце непадзельная. Калі нейкі народ губляе яе, то сілы несвабоды ва ўсім свеце робяцца мацнейшымі. І пагроза для свабоды ў іншых краінах узрастае. Калі ж нейкі народ вяртае сваю свабоду, то гэты прыклад натхняе іншых барацьбітоў, і сілы свабоды ва ўсім свеце робяцца мацнейшымі. Недарэмна, болей за 150 гадоў таму лозунг «За нашу і вашу свабоду» быў агульным для беларусаў, палякаў, літоўцаў, латышоў, рускіх і украінцаў. Беларускі народ заплаціў і плаціць за сваю свабоду вялікую цану, але мы поўныя рашучасці перамагчы. Мы не спынімся, пакуль не пераможам. Беларусь будзе вольнай. Дзякуй, што вы з намі. На сённяшні дзень я дакладна не ведаю расклада яго дзённых заняткаў, але ведаючы Мікалая, ведаючы яго вельмі доўгі турэмны менавіта досвед не калоніі, ён жа па сутнасці амаль не быў у калоніі. Калонія для яго была, папамінула адсіцца, это як падарунак нейкі ў пэўнай ступені лёсу. Былі літаральна невялікія прамежкі. Мікалай вельмі жорстка арганізоўвае свой дзённы распарадак. Ён мне нават у тыя часы пісаў, што часу бракуе, не хапае часу. Ён там 2-3 разы на дзень займаецца дастаткова жорсткай гімнастыкай. Ён там выбіў для сябе, то бок ён ведае заканадаўства. Ён цвёрда прытрымліваецца распарадку прагулак і патрабуе іх заўсёды падчас знаходжання. Як это назваць на свежым паветры, калі это такая ж камера на даху той самай турбы з кратамі зверху і калючым дротам, але ўсё ж такі хаця б, мабыць, неба бачна. Весь этот час ён займаецца спортам, ён адказвае на лісты людзям, это займае пэўны час. І як ён піша, я нават, шчыра кажучы, асабліва не спрабую зараз перадаваць кнігі, нейкія захады прадпрымаць, таму што ён піша, што там дастаткова багатая бібліятэка. Я чалавек не вельмі арганізаваны, таму я іх пішу, скажам, звычайна ад эмацыйнага стану, але звычайна не менш за 2-3 лісты на тыдзень. Я магу пісаць і 2 за дзень, а магу і некалькі дзён не пісаць, калі не знаходжу у сабе на это эмацыйных сіл. А Мікола, у адрозненне ад мяне, чалавек вельмі арганізаваны, і каб я магла кантраляваць гэты працэс, ён піша мне лісты 2 на тыдзень, у пэўныя дні тыдні, каб я таксама магла ведаць дакладна, колькі лістоў прайшло і ці ўсе лісты праходзяць. Маё малое, ведаю, што дэпрэсіўнае надвор'е, што трывога і страх, але не дазваляй сабе роспачы.
Так, тут вырашылі пагуляць у жорсткую дыктатуру, але жорсткая дыктатура, на якую трэба выпрошваць грошы за мяжой, скончваецца разам з падачкамі. Да чаго ўсё і ідзе. Прывітанне нашым, беражы сябе. Информацию приходится вот вывуживать по крупицах. Ну, нейкую информацию можно, як он піша, з тазіка атрымаць. Это чаму это ўзнікла? Таму что там у турме ж можна мець невялічкі тэлевізарчык, я яму безумоўна перадала, але там розеткі размешчаны так, что толькі вот паставіўшы тэлевізор на тазік, можна глядзець нейкія навіны. Таму яна і называе навіны з тазіка, што, дарэчы, мне здаецца вельмі трапна і вельмі адпавядае ўзроўню тых навін, якія паказваюць по нашаму тэлебачанню. Миколай сидит один. Миколай при пераводзе ў жодзінскую турму напісаў заяву аб бяспечным утрыманні, так званую, у якой ён напісаў у сувязі з пагрозай ад адміністрацыі турмы. Таксама яго вялікі досвед паказвае, што у такіх вот сітуацыях, як нынешнія, любыя варыянты мажлівыя і, як правіла, пагрозы ажыццяўляюцца праз сукамернікаў. Ну, нішто іх не адмяняе, але няма на каго спісаць у выпадку адсутнасці сукамернікаў. То бок, калі нешта здараецца, то этом вінавата толькі адміністрацыя. Менавіта дзеля гэтага ён вот дамагаецца адзіночнага ўтрымання. У асноўным ён вельмі любіць зеляніну, агародніну, шмат зеляніны і агародніны. Мы дома заўсёды это робім вельмі проста. Мы яму яе пучком, там, макаючы у сумесь там, алею з всялякімі там дадаткамі, соевы соус, там, лімон і так далей. Таму я стараюся перадаваць яму вот добрыя ты алеі, шмат зеляніны, шмат гародніны, шмат садавіны. Вось. Ну і мяса не шмат, але сыравяленага, сала, безумоўна. Хлеб. Ён вельмі любіць хлеб, як былы вайсковец. Ён былых вайскоўцаў пазнае беспамылкова ў любым, скажем так, рэстаране, немаведама там дзе. Кажа, што любы з былых савецкіх вайскоўцаў заўсёды бярэ шмат хлеба. Ну, это досвед от вайсковых вучэльняў першых гадоў. Яна у гэтым годзе нашмат больш шырокая, маральная падтрымка, яна вельмі шырокая, прычым з розных бакоў, але і матэрыяльная таксама. Я была вельмі ўражаная, калі вот у ліпені мне аб'явілі там персанальны збор, да, і калі там літаральна за некалькі дзён людзі сабралі мне амаль 7000 рублёў. Я абсалютна это не чакала. Я, дарэчы, вельмі супраціўлялася, калі мне сказалі, што яго там аб'явіць. Я казала, там, што сорамна, там, што так, што людзям не да таго. І калі вот это пачалі гэтыя грошы, там, прычым яны былі вельмі розныя, там, ад 3 рублей до 200 нават рублёў, да? Я просто сядзела і, шчыра кажучы, рыдала. Большасць тых людзей безымянныя, нехта пакідаў там свае прозвішчы пры гэтым пераводзе. А адна з маіх сябровак, яна цудоўная, яна просто купляе мяса, там, робіць кілбаску, перадае мне, каб я просто сама вырашыла, каму з палітзняволеных яе перадаць. Ну, вот людзі вот вельмі па-рознаму імкнуцца быць карыснымі тым, хто зараз пакутуе за свабоду. Такі ўзровень гвалту і беззаконня, да ў гэты самы цёмны, халодны час, безумоўна, ўплывае на настроі людзей. Але не трэба губляць надзею, падаць духам, бо галоўнае ўжо зроблена. Мы цяпер народ, прычым з вялікай літары. А вольналюбівы, салідарны і мужны народ назад у стойла больш не загоніць. Чорны час ідзе да канца, а неадэкватныя дзеянні чорных істот толькі памяншаюць гэты час. Толькі беражы сябе, моя каханая. Такое. Для мяне існуе адно пытанне, як яны будуць вызваленыя. То бок, ну, не вельмі шмат шансаў, што проста раскрыюцца дзверы там тюрмы, і ўсе, хто там сядзіць, выйдуць на волю. У 15-м годзе, вот, калі Міколу вызвалілі, да, калі там вот, задавалі мне падобнае пытанне, я казала, што хутчэй за ўсё это будзе зненацку. І першае, што я зраблю, это, безумоўна, абдыму яго і гаварыла яшчэ, калі здолею прабіцца да яго, праз журналістаў альбо праз людзей. Так і здарылася, уласна кажучы. Я за ўсе гэтыя гады выехала з Менска, вот просто не па справах, якія былі звязаныя з Міколам, 2 разы.
И вот другий раз, когда я выехала из Минска, на запрошение своих сябровок, то мы не поспели доехать до этих, в Ушачском районе, мы были там на озерах, мы не поспели, властно кажучи, доехать из Минску до этих Ушачев. И я была больше, чем за 200 километров от дома, само собой. У хаті у меня было абсолютно шаром покати. Першим потелефонували мне с Радио Свобода. Мы сидели на березе озера, на мостках, такий був вже такий тихий, такий передвечоровий уже час, абсолютно така ідеальна ровная вода, да, сонейка уже так над соснами. Вот из Радио Свобода мне потелефоновали с Праги, правда. У меня подкосились ножки, я вот просто там, что называется, упала, безумовно, я ничего не видела. И потом просто праз хвилину почався шквал звонков, и я казала, я ничего не комментую. Я нічого не каментую, калі Міколу вызвалі, першае, што ён зробіць, ён патэлефануе мне, вот пакуль ён не патэлефануе, я нічого не каментую, уже столькі было этих там абнадзейваючых всялякіх этих самых, да, але я позвонила ў Магілёў, попросила хлопцаў бегчы пад турму, то бок вот, нешта рабіць, да, і пакуль Мікола, і вот так, да, ці то ехаць у Мінск, ці то кідацца там ехаць у тым, невядома, што рабіць, да, але так вот, так, я не зраблю ніводнага кроку, пакуль ён мне не патэлефануе. І вот калі ён мне там праз паўгадзіны патэлефанаваў, я пачула яго голас, я зразумела, што это правда. Ён кажа, яго просто вывезлі на вакзал, пасадзілі ў маршрутку, і толькі там он здолеў у некага ўзяць там тэлефон і ўжо мне патэлефанаваць. Ён кажа, я там вот праз сколькі, там 3 гадзіны буду ў Мінску, там, здаецца, ў 9 павінен быў бы прыйти этой маршруткой. Мяне хто-нибудь здолее сустрэць, бо тут это вот транты, да, там. Я кажу, Міколка, буду я буду. Міколачка, калі я спазню, то бок вот я буду, все, чакай мяне, нават калі я спазнюся, я еду. І тут я сапраўды кінулася там да машыны, моя сяброўка кажа, я тебя одну не пушчу, поеду с тобой. І мы так бяжым, я кажу, боже, дома пусто, шаром покаці. І тая трэцяя сяброўка, да якой мы уласна прыехалі, кажа, я ж голубцоў для вас наварила, наплюхнула мне голубцы в торбу, і вот с этими голубцами я сустрэла свайго мужа. У мяне вот ёсць адчуванне, што колькі бы гэта не цягнулася, это ўжо ўсё роўна канец. Гэта сістэма ўжо палітычны мерцвяк, на жаль, калі распадаецца, ён вельмі смярдзіць і шмат яшчэ можа нарабіць бяды, але гэта ўжо мерцвякі. І таму больш надзеі, больш спадзявання, і я сама гатова кожна абнадзейваць, што это ўсё павінна вельмі хутка закончыцца. Можна змагацца там са сцяжкамі, з маіткамі, там, не ведаю, з цішоткамі, вывешанымі на балконах, з ліхтарыкамі і сардэчкамі, але ўжо калі людзі ўсведамілі сябе народам, яны могуць там расчароўвацца, там, гараваць, знявервацца, але ўсё роўна яны застануцца народам, які абавязкова пераможа. Так что наша краіна будзе свабоднай, і это вот тое, што мацуе в самыя такія чорныя, вельмі змрочныя часы.